Здарова. Нешта ёпта. Мы зацягнулі з часткай для патрыёну, якую вы не паслухалі, а маглі паслухаць, калі былі падпісаны на наш патрыён. Да, там пра фільмы, Пра ўсё. якія ідуць на Оскар, хто на гэты раз хуесос і ўсё такое. Прывітанне, з вами першы гікаўскі, 73 выпуск, класічненька, ні грама карыснай інфармацыі, пераскокі з тэмы на тэму, ностальгія і ўсё, што вы так любіце. Прывітанне, Віталь, як тваеныя справы? Ніколі ў жыцці у цябе не пытаў на падкасці, як у цябе так справы. А можна далей раблю не пытаць, выгляд, нібыта мы, ведаеш, прафесіяналы тут. А, тыпу, гэта вітаначкі, першы раз бачымся. Так, это Улічваючы, што да гэтага сядзелі 3 гадзіны. На радыё Магілёў, калі мы прыязджалі працаваць туды раніцу, у 4 раніцы, вы спачатку там, а 4 ты прыязджаеш, і ўжо ў 5 ты пачынаеш працаваць у этэры, і вы уже за гэты час ужо папиздзелі, папалілі і гэтак далее, і гэтак далее. У тебе пачынаецца ў 5 раніцы включэнне, спачатку ідзе адбіўка, а пасля гэтага вы пачынаеце размаўляць, і табе трэба зрабіць першае выгляд таго, што ты выспаўся і ты вельмі, вельмі бадзёры, а ты сядзіш, ну, просто як ёў была. Апошняй 2 хвіліны да этэру ты стаяў на вуліцы, дзе, ведаеш, там -3, ты стаіш просто у цішотцы, паліш папіросу з кавай вось гэтай таннай з аўтамата, хуёвай. Вось, і у цябе пачынаецца: Дрэнны. «Прывітанне, Вячеслав, як вашыя справы? Мы з вами не бачыліся там бла-бла-бла». Ніколі. Так, а вы не бачыліся у этэры, але похуям, што вы з ім кожны дзень працуеце, і ён літаральна насупраць цябе сядзіць. Вось. І табе трэба вось сабе гэта давіць, а ты ж Гэта разумны магія чалавек. тэлебачання. Што? Гэта магія тэлебачання. Магія радыё хутчэй. На тэлевізіі там крыху по-іншаму. А што, да тое ж самае, ну. На тэлевізіі У нас сёння гость, ну, хаця калі, вітаначкі. калі ранішняе шоу, тыпу вось «Добрай раніцы, Беларусі», всяго гэтага, тады там так. Але, ну, слухай, на ДРБ звычайна гэтых ну, раней, я не ведаю, як зараз, і зараз похуй як, раней яшчэ чым вельмі моцна адрознівалася, што ты працаваў на ДРБ ці ты працаваў там умоўна на радыё Магілёў, радыё Менск і гэтак далей, гэтак далей. На ДРБ за табой заязджаў кіроўца, які цябе забіраў з дому і вёз цябе на студыю, а на радыё такога ніколі ў жыцці не было і Гэта радыё такі: «Бля, у нас рэйтынгі ўжо не вельмі, давайте вы Якія, неяк блядь, самі». рэйтынгі, камон, там нават немагчыма вызначыць, колькі людзей цябе слухае. Ну, слухай, я ўпэўнены, што дакладна слухае моя бабца. І А, не, дальнабой. ўжо не, ўжо не. І дальнабой. І дальнабой. Бля, радыё памірае. Таму подписывайтесь на подкаст «Першы гікаўскі». Вось, Мы паміраем, але не так хутка. Так, спасылачкі унізе. Вось, мы б сказалі, што нам таксама абрэзалі фінансаванне, але у нас яго ніколі ў жыцці Дайте не было. 25 тысяч евро, калі ласка. Ці І можна? тады, бля, слухай, ну вот табе даюць 25 тысяч евро на 2 месяца, ты б не запісаў бы першы гікаўскі каждый дзень? Мне здаецца, у нас бы, блядь, подкасты были по 12 гадзін. Мы с тобой бы выходили у 6 раніцы на змену и до 6 вечера просто. Ведаеш, 5 разоў на тыдзень. Так, і як мы с тобой напяргалі, каб пайсці папаліць, мы б с тобой шукалі чалавека, які нас заменіць. Ну, у тебе з гэтым прасцей, слухай, у тебе котка ёсць, ты можешь посадить яе просто. Ну так. Яна такая: так. «Мурмяў, вітаначкі». Яна таксама можа гэта не расказваць пра гікаўскія навіны, як бы тут час ад часу Яна любім. таксама метагік. Так. Ну, яна ж як-небудзь датаркалася да твайго свіча, ужо гік. Ну, слухай, да, яна звычайна у мяне Xbox, ён у мяне зараз на стале, няма увогуле месяца, таму што вось у мяне стаіць аграменны 34 цэлі монік, побач ляжыць ноут, з абедзвюх сторон стаяць маніторы, на якіх я з гукам працую, стаіць родкастер, які пішаць гук, і у мяне тут, ну, літаральна няма месяца. За маніторам стаіць свіч, крыпленне для, ну, гэты штатыў для телефона, які зараз мяне записывае. Вось, і мне некуды паставіць Xbox, акрамя як паставіць яго пад стол. Вось, і он ляжыць просто на падлозе. І калі я запускаю Xbox, моя котка вельмі моцна любіць на ім спаць. Вось мне здаецца, што у мяне ён калісьці просто згарыць, таму што там же праз верх ідзе выдуў, і она Ну вось якраз на ім ляжыць. Магчыма, чаму не? Вы слухай, Галоўнае, каб не котка, блядь. Трэба было ў Лепусах, дарэчы, спытаць, ці трэба разбіраць сваю кансоль, там яе чысціць і мяняць тэрмапасту і все такое, тому что мне Дядька здаецца- Лепус, калі глядзіш, адкажы. Так, прабач. Дарэчы, тыдзень таму выйшаў выпуск з Лепусам, ахуенны атрымаўся, вельмі задаволены. Можете пайсці паслухаць, паглядзець. Так, і там па спасылачкі на Патрыён. Я нават спецыйна выходны взяў, каб яго зрабіць. Сур'ёзна? Ну, у мяне была магчымасць, тыпу, пайти на працу, папрацаваць 8 гадзін. Вось, а я сказал. Пайсці працаваць на завод Ну, на так, 8 гадзін. Ці я могу взять выходны. Я такі: «Давайте выходны, я не хочу на 8 гадзін прыходзіць, няма сэнсу, бо мне потым яшчэ і ў мацоўню, у мяне яшчэ і справы». Ось. А потым залевы. Да, так. Ну вось что уварваўся з навінай, як і DeepSeek ворваўся у нашу жыццё. І ворваўся ў топ апстору і, І як гэта топы Гугла. Ён Усе топы, ён топы. увайшоў у топы апстора, не разуваючыся. Во. Такі ў мяне панчлайн. Прыгожа. Карацей, хто не ведае, з'явіўся аналаг чата GPT, але ён ад кітайцаў. Не Ну, пытайце як у аналаг? яго. Гэта просто LLM-ка, тыпу. Бля, ну распавядай ты, бо я струк яго ведае, што ты там не... Я ведаю, што за яго акцыі усёй Амерыкі паляцелі просто ўніз, але ну ці надоўга, не? Ці казаў я аб тым, што OpenAI нешта выкаціць, каб адказаць на DeepSeek? Казаў. Яны нешта выкацілі. Вось. Ну, слухай, тут хутчэй новая мадэлька OpenAI, якая вось зараз выйшла, гэта мадэлька, могу блытаць, мне здаецца, она зараз называется O3 mini. Вось, яна хутчэй вось гэта тое, што вось, калі я пісаў сёння навіну про гэта, мне здаецца, что гэта, ведаеш, калекцыйная мадэлька для OpenAI нейкая. Таму что, ну, яна накіраваная на аўдыторыю, вось якой яна трэба, але звычайнаму чалавеку O3 mini яна не трэба вось увогуле. Ну слухай, улічваючы, што яны заявілі, ну і, дарэчы, я не бачыў, каб чат GPT паказваў табе, як ён аналізуе гэта ўсё. Ну не, он показывает, там можна гэта на стрэлачку націснуць, і ён табе выкаціць усё, што Ну ён вось, думае. Напрыклад, у мяне зараз адчынены чат GPT звычайны, які быў 4о, ну, звычайны. Вось, і тут няма аналізу, то бок у мяне есть запыт, і ўсё, ён мне адразу адказвае. Так, але ты можаш пераключыцца на О1 ці О3, ці вось зараз Ну, і з'явілася вось я O3 табе mini кажу High. аб тым, что ты пераходзіш, вось я сёння паспрабаваў О3, і там ён паказвае прям весь аналіз, як ён, тыпу, вось так карыстач спытаў гэта, што я магу яму прапанаваць, ён гэта, ён гэта, ён гэта, вось так. І я такі: «Прышпільна», але у DeepSeek гэта было спачатку, тыпу, Спачатку гэта было гэтая функцыя, як я разумею, называется глыбокі аналіз. Так, гэта было Вось. спачатку ў мадэлі О1, якая, Ну, як вось. яны прапанавалі, яна рэвалюцыйная была. Вось, ты ж карыстаўся зараз DeepSeek ом? Так. Караценечкі Который час. агляд давай. Ты карыстаўся дагэтуль чатам GPT па звычайнай падпіскі за 20 еўра і Слухай, DeepSeek ом. ён карацей, ён можа тое ж самае, што можа чат GPT за 20 еўра на месяц, але ён можа гэта бесплатно. І плюс да гэтага табе не трэба чакаць па, ну, там умоўных па 10 секунд, калі ён тыпу выдасць табе адказ. Ён адразу, ты яго спытаў, ён табе адразу піша адказ. Пры гэтым что такое? Не, все нормально, мне шум нейкі прорваўся. Давай. Трымае абарону. Пры гэтым ён, ну, тыпу, ну слухай, Калі выключыць функцыю гэтую глыбокага аналіза, я, дарэчы, так і не разумеў, бо адказы плюс-мінус аднолькавыя, што з гэтай функцыі, што без яе. Ты просто бачыш, калі ты вырубаеш гэтую функцыю, ты просто бачыш, як ён аналізируе твой Ты запыт. просто ему не даеш складаную задачу, над якой яму трэба паразважаць, тыпу матэматычныя формулы, тыпу А, ну так я ж пісаць тупы, я код. не ведаю гэтага, мне навошта? Ну, тое ж самае. Ну вось. Тыпу, я паспрабаваў праз яго карацей, прадугадаць, куды пойдзе кошт на эфір. Вось. Ён на 15-мінутным таймлайне, ён мне плюс-мінус прыблізна той там тыпу, той кошт паказаў. Я такі: Гэта хутка, гэта магчыма было б выкарыстоўваць, але не». Але выкарыстоўваць чат GPT для таго, каб прадказаць нешта непрадказальнае, гэта крышачку вар'яцтва. Ну так, рынок ебе. Вось тут прадказвай, не прадказвай. Галоўнае, што адбылося: акцыі той же самай Nvidia паляцелі уніз, а яны абрынуліся на 18 сотак, што калі канвертаваць у даляры ці талеры, гэта 600 мільярдаў. Грошы цалкам незразумелыя, таму што, ну, звычайнаму чалавеку 600 мільярдаў нічога не кажа, гэта да халеры. Вось. Я хочу нагадаць, что рынок — гэта такая рэч, ён заўжды то абваливается, то вырастае, гэтак далее, гэтак далей. Ну, не Вось. згодны, дядь. Самае Слухай, галоўнае, скандал з ДыпСікам — гэта тое, что ён не распавядае нічога про Тайвань. Бляха. Тайвань — це Украіна. Так, добра, мы неяк нікуды не туды зайшлі. Самае галоўнае, сваркі і скандал атрымаўся праз тое, што яны выкарыстоўвалі чат GPT API для таго, каб, грубо кажучы, яго навучаць. Ну, так, Дысацыліраваць гэтую мадэль, як напісана было ў нашай навіне. Я кепска разумею, што гэта азначае. Калі вы разумееце, калі ласачка, напішыце. Калі ж я Растлумачце. разумею, што у OpenAI гэтыя ўсе дадзеныя былі, тыпу, адкрытыя. Да, яны Іх мог з самага выкарыстоўваць любы пачатку чалавек. Яны з самага пачатку зрабілі амаль адкрытае API, да, праз якое гэта было магчыма. Новы віток скандалу і сварак пачаўся учора, пазаўчора, прабачце, калі выцеклі у інтэрнэт гісторыі чатаў людзей і гэтак далей, гэтак далей. То бок там з аховай Ніколі такога інфармацыі не было. З аховай інфармацыі там усё даволі, як вызначылася, даволі кепска. Вось, ужо DeepSeek заблакаваны быў на тэрыторыі Італіі, і нешта мне здаецца, тое ж самае з ім адбудзецца у радзе некаторых США? краін. Ну, мне падаецца, што просто хутка OpenAI яшчэ што-небудзь выкаціць, ну, ці нехта з тых краёў выкаціць нешта, што такія: «Вось вам для ўсіх», і гэтага аналагу больш нідзе няма. Бо улічваючы, як калі Трамп прыйшоў да ўлады, ну, тыпу, бля, давай шчыра, Трамп, ну, ён вар'ят. Якія б дзіўныя законы ён не прыймаў, ён, ну, тыпу, нягледзячы на гэта, ён вельмі добры бізнесмен. Ну і плюс яшчэ ён і амерыканец, тыпу, плюс не ён будзе яшчэ ён прэзідэнт, блядь, Так, Амерыкі. не, я про тое, што ён не будзе прыймаць нейкія законы і гэтак далей, каб нашкодзіць і нейкім інтарэсам Амерыкі і вось усяму гэтаму. Вось, і, тыпу, пры ўсім пры гэтым яго падыход да нейкага бізнесу, ён неблагі, улічваючы, што на дадзены момант ён уклаў 50 мільярдаў у крыптафонд Амерыкі, тыпу. І з самага пачатку там запусціў сваю крыпту. А, і это гэтак што ён далей, запусціў там. гэтую крыпту, гэта ўсё херня, дядька. Каб ты разумеў, яго дачка, ну, на дадзены момант з выхадам ДыпСіку, дарэчы, таксама паляцела і крыптавалюта ўніз, асабіста AI крыптавалюты. Вось, і пры гэтым эфір таксама паляцеў уніз, але дачка Трампа, ну, дачка, я маю на увазе кампанія, дачэрняя кампанія Трампу, набыла сабе ў заплечнік, карацей, у портфель крыптовы 200 мільёнаў эфіру на 200 мільёнаў даляраў. Дарэчы, не так шмат для камерцкай кампаніі, якая укладаецца ў крыпту. Гэта на дадзены момант самы вялікі іх актыў, тыпу, эфір. Вось. І гэта дачка, гэта не, тыпу, Не асноўная кампанія. Бо, напрыклад, у гэтага на дадзены момант у саміх Штатаў на 20 мільярдаў крыпты і 2, 21 і 20 мільярдаў з якіх складае выключна біткоін. Да, і Nvidia абранулася на 600 мільярдаў. Так. А згубілі яны за адзін дзень, яны згубілі 1 трыльён. Ну, тыпу, слухай, цалкам зноў не такі Nvidia, бля. Яны згубілі трыльён, але, ну, тыпу, калі ты укладаешся ў крыпту, трэба разумець, што ты укладаешься туды на шмат тэрмін. Ну, тут я кажу не толькі Даволі пра вялікі. крыпту, я кажу цалкам пра амерыканскі рынок. Вось, ён вось за дзень з выхадам ДыпСіку ён згубіў 1 трыльён. Гэта вельмі вялікі удар па эканоміцы, але мне падаецца, яны Усё будзе нормально. Усё будзе вельмі Здаецца. добра, яшчэ паглядзіце. Так что закупайце эфіры, біток, блядь, пакуль не позна, пакуль яшчэ можаце, дзядзькі. Хоць колькі там на 50 еўра На купіць. 50 еўра набудьце, так, потым атрымаеце 500. Агулам усіх гэтых падзей індекс NASDAQ абрануўся на 3,5%, да халеры, але ўсё з ім будзе добра, з тэхналагічнымі кампаніямі таксама ўсё будзе добра. Тут OpenAI анансавала праграму па, як яны гэта кажуць, па стварэнні працоўных месцаў, тыпу абслугоўванне вельмі інфраструктуры, абслугоўванне энергасістэм, якія будуць абслугоўваць АІ у Амерыцы, і, тыпу, усё у іх будзе нармальна. Тыпу, паколькі Амерыка — гэта краіна, якая вось усё, што яна робіць, яна тут, у іх ёсць магчымасць складаць аграменныя, велізарныя грошы. Вось. І нягледзячы на тое, што вось там стартап DeepSeek, яны выдаткавалі на самую LLM-ку каля ўсяго 6 мільёнаў даляраў, вось, што там рэзка кантрастуе там з Майкрасофтам, які В ўклалі мільярдах. толькі у OpenAI 50 мільярдаў. Вось, тут трэба разумець, што DeepSeek не рабіў ніякай інфраструктуры аграменнай, і ўсё, З чым нуля. займаўся, гэта, хутчэй за ўсё, ён выкачваў гэтыя дадзеныя і навучаўся на тым, што ўжо было гатова. То бок і як бы DeepSeek гэта, ну, атрымліваецца, хутчэй гэта такая галіна ад чата GPT атрымалася, якая просто працуе дзесьці абмежавана. Таму Гэта, ведаеш, асабіста, як ты называешь, банка. Так, можна сказаць так. Дарэчы, вось у мяне гэтыя банкі, яны ж з'явіліся, гэта не нейкі айцішны тэрмін, не нешта такое, гэта Блядь, там чаму банк? Не умоўны прэфаб. Таму што музыкі называюць банка, гэта, напрыклад, ну, гэта так у маёй сферы, хутчэй за ўсё, калі вы там не жылі ў Магілёве, там не рэпалі на студіі Гранд-Саунд і гэтак далей, вы, хутчэй за ўсё, гэта па-іншаму называецца. Мы банкамі называлі тое, што вось у цябе ёсць скоп нейкіх плагінаў, якія у цябе наладкаваны так ці інакш, як табе гэта трэба. То бок І вось гэта тэрмін, якім ты просто, гэта тэрмін, які ведаеш, магчыма, толькі ты. Магчыма, І магчыма. ты, хто, блядь, а потом такі: «Ствары банку». Я думаю: «Блядь, якую банку ему стварыць, сука, я не разумею». Дзякуй людям у суполкі нашай элітарнай, подписывайтесь на наш Patreon, за тое, что патлумачылі мне, што гэта і куды мне ціснуць. Так, мой барабаншчык гэта называў пачка. Таму хуй ведае. Тыпу, магчыма, у кожнага чалавека гэта мае гэта У нас рознае лові значэнне. Пачка — гэта вось, типу, еба у тебя пачка. А, нихуя. Ага. Нормально. Ну вось, ну А для так мяне что? пачка — гэта пачка папирос. Ну, если есть в кармане пачка. О, давайте без гэтага, калі ласачка. Вось, Microsoft. Не, что? А, что? Microsoft выклала Ты ещё- Не, у мяне просто, калі што, ёсць яшчэ пра OpenAI добавить, дадаць. А Што. тады кат. Мне вось, ведаеш, з усяго гэтага мне вельмі, курва, бесіць тое, што у чата GPT у Амерыцы ёсць такая фішка, як відэачат. Ты бачыў гэта ў тыктоках? Так, І вось але я бачу у Еўропе гэта Але не ў Еўропе працуе. гэтага, курва, няма. Калі яно з'явіцца? Я хочу, каб хадзіць такі: «Ось, блядь, паглядзі, вось тут, Ну, што слухай, гэта?» гэта А тое ён такі: самае, «Гэта як і котка, долбаёб». Гэта тое ж самае, як і галасавы мод у чаце. Ты Ну, гэта будзеш карыстацца Дядька, раз. ну гэта ж рознае, ну гэта ж я бачу, як дзяўчына у Амерыцы пры дапамозе гэтага набыла нейкі перахаднік на сантэхніку. Блядь, мне такія гісторыі сантэхнікай на гэтым тыдні, пиздец. Дарэчы, подписывайтеся на элітарку там, да. Дзякуючы гэтаму Курва. просто некае вар'яцтва было. Вось, і яна пры дапамозе гэтага відэа, яна зайшла просто ў магазин, ой, ну яна зайшла ў краму, і адразу же толькі з уваходу яна такая: «Куды мне ісці? Распавядае». Ён такі: «Так, гэта павінна быць там-то, там-то». «Ага, ідзі». І яна просто ідзе. Вось, яна просто ідзе, і ён такі: «Вось табе сюды трэба». Ён такая: «Так, гэта што, тое? Не, гэта не тое, паглядзі яшчэ, яно павінна выглядаць так-то, так-то. Гэта тое? Так, гэта яно, можаш браць». Я такі: «Бля, я таксама так хочу». У цябе, у тваім выпадку гэта было б тыпу, ты б запусціў гэты відэачат і такі тыпу: «Як мне гэта зрабіць, калі не падыходзіць сантэхнічны ключ?» Она такая: «Возьми суперклей і ебані на яго». Ён у цябе на наступны дзень адваліцца. Да, гэта кароткая гісторыя про то, як Вадзім ебануў кран на суперклей. Я спадзяваўся, мне просто трэба, каб ён тыдзень прастаяў, і ўсё, толькі тыдзень. А, чаму? Заробак атрымаю. Окей, мне просто зараз няма грошыкаў на кран. Хер ведае, калі відэамод выйдзе. Вось там Я яго бачу, як хлопец трэдзіў пры дапамозе гэтага відэамоду. О, прышпільна. Ну, я ў гэта не веру, честно кажучы. Відэамод гэта прышпільна, але мне здаецца, гэта просто функцыя, з Ну, якой гэта ж просто карысна. цікава пагуляцца. Ну ось ты уяві, у цябе нешта зламалось там умоўна ў машыне, і ты такі: «Куды што жаць?» Ён такі: «Ну вось, адкруці гэта, адкруці гэта, адкруці тое». Мяне не так давно ебанула шчыток у кватэры, просто цалкам вырубілася электрычнасць, і атрымліваецца, што ў мяне один шчыток стаіць распределяльны у кватэры, один на гэтым, у пад'ездзе, і яшчэ один на першым паверсе. Вось, і я открываю першы, яго перазапускаю, як звычайна, тыпу ён звычайна выбівае, ты яго просто надо пераключаеш у пазіцыю он, і ўсё. Вось, ён не гарыць. Я іду туды, ебуся з тым шчытком, таму што ён закрыты на спецыйны ключ. Вось, і тыпу яго неяк, ну тыпу вельмі незручна было открываць. Я думаў, можна просто отвёрткой яго прагарнуць. Не, ніхуя. Вось, у выніку я з чатам GPT думаў, як яго адкрыць. Паўгадзіны на гэта страціў, адкрыў, пераклікнуў, і тыпу не працуе. Іду на першы паверх, ну, паўтараю тое ж самае. Вось, але ў выніку Бля, чат та GPT там не. яшчэ, ведаеш, там яшчэ і акрамя звычайнага ключа яшчэ і пароль трэба, блядь. У цябе просто Форт Баярд, толькі наадварот атрымаўся. Дармаму неси, ой, блядь, дармаму не, гэты як і Ой, я не памятаю. карлік Таксама. ключ насіў увесь час. Ту, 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 Ну, так ту, што ту, ў выніку? ту, ту. Пачакай, што ў выніку? Ну что ў выніку? У выніку мы падкаст записываем, бачыш, тыпу электрычнасць ёсць нейкая. А я думал, ты можа генератор просто такі: «Бля, ідзі пизду, буду Буду так же. генератор». Ну вось, і разумееш, у чым рэч? І калі ты вось выкарыстов калі табе нешта трэба, тыпу ты фоткаеш гэта, ну ці скриншоціш, закидываешь у чат ГПТ і забываешь про гэта, а потом ты заходишь в сваю галерею, такі: «Блядь, что тут адбываецца?» А уяві, у тебе ёсць відэа, ты такі: «Что гэта?» І ўсё. І так прасцей. Я учора, ведаеш, есть же гэта тренды, тыпу у інстаграме людзі выкладваюць там «мой снежань», «мой студзень», і там выкладваюць там умоўна «мой студзень у шасці фотаздымках». Вось, я учора паглядзеў, мне здаецца, Яніна гэта выклала, что тыпу што адбывалася ў студні там у шасці фотаздымках. Я Яна учора да Янушкевича хадзіла. Я открываю гэта сваю галерэю у айфоне, а у мяне там, ведаеш, просто тры фотаздымка лічыльнікаў, тыпу гэтыя святло, вода і нешта яшчэ, і скрыншоты просто рознай хуйні, і ніводнага фотаздымку не. Такі: «Бля, это маё жыццё». Так. Я не ведаю, я нічога не здымаю, мне і ніяк праз гэта не пакутую. Мне там усе кажуць про тое, што вось, а я перастаў здымаць здымкі дзесьці, ну, годзе. 16, 15. Вось, і у выніку ніяк по гэтаму не сумую, тыпу, нахуя мне А оно трэба? Я ніколі і не любіў здымаць нешта. Я ніколі і сам тыпу, мне не падабаецца, калі мяне фоткаюць. Я не магу вось я не могу просто взять сябе сфоткаць. Ну, гэта я такі, бля, нейкі крынж. Нахуя нам рабіць фотаздымкі? У нас вось вельмі шмат аўдыо засталося пасля нас. Ну, Вось, таму паслухайце. Да, ці што Усё. У нашай элітарнай суполцы ўсё яшчэ вісіць «Замяніць расстрэлам». Можна паслухаць, што якім быў першы гікаўскі Да ранні. першага гікаўскага. Да першага гікаўскага, да. Microsoft Microsoft. выпусціла вялікую справаздачу аб тым, як яны там сябе увогуле адчуваюць. Вось, і выручка плюс 12%, прыбытак плюс 10%, Microsoft 365 і іх сацыяльная сетка LinkedIn, якую яны набылі, яны растуць. Вось, а с Xbox прыблізна тое ж самае, што са Скайпом. Памятаеце, выснаваў такі Skype, найлепшы Xbox стаў файлаабменнік. Лепшым файлаабменнікам. Так. Вось, короче, з Xbox что? Самае простае растлумачыць: ён існуе да сіх, вось, што мы ведаем. Нават агулам з улікам Activision Blizzard, якія яны набылі, росту ніякага не здарылася. Вось, Game Pass падаражаў, Call of Duty Black Ops 6 выйшла, вось, яна ўвайшла ў падпіску рэлізу, але Xbox гэта, ну, ніяк не дапамагло. Цалкам выручка упала на 7%, гэта улічваючы і геймпасы, і продажы гульняў, і гэтак далей, і гэтак далей. Продажы кансоляў абрынуліся на 29%, падпіскі і кантэнт яны выраслі, дарэчы, на цэлых 2%. Вось, лічбы по прыбытку яны ніякіх не раскрываюць. Вось, але па словах Філа Спенсера можна это зразумець, что, ну, вось, усё, чакаем на PS5 і Switch 2 эксклюзівы. Вось, таму што вось яны анансавалі, што Forza Horizon 5 выходзіць на PS5 ўжо гэтай вясной. Вось, і усё, тыпу, У Sony з гэтага моманта нармальныя гоначкі пагуляюць. Ну так, хоць паглядзець, як яно выглядае. Сам Філ Спенсер у інтэрв'ю, не памятаю дакладна каму, вы яго спыталі пра праблемы аптымізацыі гульняў под Xbox Series S, на што ён адказаў, тыпу, ну Якія праблемы? Гэта не праблема. Да, тыпу, разумееце, зараз рынок такі, што па-перша, вы абавязаны адаптаваць гэта, таму што інакш яна не выйдзе нават на Series X. Вось, а па-другое, ну, мы рыхтуем сваю handheld кансоль. Вось, і, тыпу, вось, навучайцеся на Series S, таму што тады вас не будзе раздражняць гэта ўсё і вы будете гэта выпускаць на партатыўкі. Ну, ён же гэта сказаў не толькі выключна пра ён, карацей, так нацякнуў на тое, что, ну, тыпу, у нашай партатыўкі сістэма будзе гаўно, хутчэй за ўсё, магчыма, нават крыху ці на ўзроўні першага сыча. Вось, але, ну, вы ж разумееце, гэта ўсё робіцца дзеля таго, каб было прасцей працаваць з аптымізацыяй на той же Switch 2. Так. І Вось. все такія: «Э?» Так что Яшчэ ніхто не ведае, якія характарыстыкі ў сыча другога, але Філ Спенсер ведае. Хутчэй за ўсё і ведае, чувак. Хутчэй за ўсё і ведае, добра. Я хочу нагадаць, што калі выходзіў першы Switch, яны адаптавалі і выпусцілі там Ori and the Blind Forest у ахуеннейшай аптымізацыі, Will of the Wisp таксама выйшла там, і усе вельмі моцна чакалі запуска геймпасу на Nintendo Switch, і хутчэй за ўсё, магчыма, гэта адбудзецца на Switch 2, таму што Microsoft. Чаму, чувак? Не, я ў гэта не веру. Ты думаешь, Мне здаецца, што геймпас гэта будзе як подпіска EA на кансолях. Не, дядька, ты забыў тое, што ў Nintendo ёсць свая подпіска, это па-першае. І гэта ніяк не будзе, тыпу, перашкаджаць. Хочаш онлайна — покупай Дядька, а ты подпіску уяўляеш Nintendo. Ну, тыпу, давай, па-першае, гэта Nintendo, блядь. Яны свае грошы наўрад ці упусцяць, і хутчэй за ўсё, калі там і з'явіцца геймпас на Nintendo, то ён будзе каштаваць значна больш, чым Факт. ён каштуе Зноў тыпу, такі факт. на ПК. Не 10 еўра, ён будзе каштаваць 20. Ён не будзе каштаваць 20, ён будзе каштаваць 35. Ну, магчыма. Цалкам магчыма, я ў гэта веру. Але, ну, мне падаецца, у гэтым не будзе ніякага сэнсу. Плюс гульні, якія будуць выходзіць у геймпасе, хутчэй за ўсё, тыпу, яны не будуць падтрымліваць Switch 2, потому что я не веру тое, што у другім сычэ вельмі моцнае железо стаіць у параўнанні з першым. Не, яно хутчэй за ўсё мацней, вядома. Ну, зразумела, што мацней, але не настолькі, каб умоўна тую же Call of Duty шестую пацягнуць. Вядома, не, ну, Вось. тут ніякіх пытанняў. Ведаеш, цікава назіраць за Xboxом праз прызму кампаніі Sega і яенай кансолі Sega Dreamcast. Таму што першы Xbox — гэта цалкам духоўны нашчадак Sega Dreamcast. Яго нават распрацоўвала тая ж самая, ну, тыпу, шмат людзей, якія распрацоўвалі Dreamcast, прыйшлі ў выніку Microsoft і працавалі над арыгінальным Xboxом і над Xbox 360. Вось. І просто іх лёс, ён вельмі падобны. Тыпу, вы распрацоўваеце кансоль на віндзе, якая вельмі зручная для мультыплатформы, для адаптацыі і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, а у выніку, тыпу, нягледзячы на тое, што кансоль даволі моцная, яна зручная, яна даволі танная, таму што ўваход у кансолі Xbox нашмат меней не нібыта, чым уваход у набыць сабе PlayStation 5. Ну вось зараз я ў апошні раз был у Топа Цэнтрас, ён па зніжкі, мне здаецца, каштаваў Xbox Series S 259 еўра з адным джойстиком. Вось. Таму Твои слова, потому что яна вельмі моцная, я такі прям Не, я не кажу, што она вельмі моцная, я кажу Ну, дастаткова Series X, Series X моцная А, ну кансоль. да, так. Вось. А Series S танная кансоль. То бок у цябе есть адразу Яна добрая для ўвахода ў геймінг. Так, у цябе адразу две кропкі ўваходу ёсць у гэты геймінг. Вось. Ці у вас есть тры кропкі ўвахода: трэця кропка ўвахода — вы набываеце себе Series S, разумееце, што вам падабаецца гуляць на кансолях, і набываеце себе PS5 Pro. Вось таму, ну, слухай, гэта прышпільна. Калі выйдзе іх handheld кансоль, незразумела. Гэта яўна не 2025, не 2026 нават, гэта хутчэй за ўсё 27, 28 год. Калі То яна ўвогуле выйдзе. Калі яна ўвогуле выйдзе, але але зараз гульня падзела Microsoft такі: ну, нам цалкам не трэба, мы і на гульнях нормально зарабляем. Слухай, у іх выпускаючы ёсць іх нармальны cloud геймінг, і мы бачым поспех PS5 Portal. Магчыма, яны рухаюцца ў той бок таксама. Наўрад ці, бо, дзядзька, з cloud геймінгам у Microsoft неяк Flight Simulator апошні гэтаму прамы доказ, блядь. Ну так. Кароч, усё яшчэ цікава назіраць за тым, што робіцца і адбываецца з Xboxом, што робіць Microsoft са сваёй гульнявым падпадзелам. Я ўпэўнены, што ён нікуды нахер не знікне. Магчыма, толькі зноў-такі Мне падаецца, ну, памятаючы судьбу Сегі і вось увесь вось гэты лёс, які склаўся вакол Сегі, і далей што з ім адбывалася, Сега просто спынілася выпускаць железякі. Вось я хацеў сказаць, бо я ўжо аб гэтым у твиттары, мне падаецца, яшчэ летом пісаў аб тым, што нешта мне падаецца, што хутчэй за ўсё Microsoft будзе пакрышачку памяншаць вытворчасць кансолей, ну, фізычных, і пачне глядзець больш у бок менавіта саміх выдавецтва гульняў. Гульняў Так. і распрацоўкі гульняў. Бо на дадзены момант нават вядомы той факт, гэта уже ні для каго не сакрэт, што хутчэй за ўсё большая частка гульні Microsoft будзе з'яўляцца на том же самом другім свіче, на той же самай плойкі пятай і гэтак далей, гэтак далей. І хутчэй за ўсё яна будзе просто падтрымліваць кансолі, якія на дадзены момант ёсць, але чагосьці тыпу Xbox XS, ну, гэта ўжо наўрад ці, як мне падаецца. Магчыма, я памыляюся, і мы ўбачым яшчэ ад іх і нейкую стацыянарную кансоль, якая будзе ебаць і вверх, і ўніз. Ці мы убачым зноў-такі TV. Увесь гэты шлях Ці мы зноў бачым Xbox One. Шлях увесь гэты замкнецца, ведаеш, і зноў-такі будзе такое, што Microsoft, як і Сегу ў свой час, спыніцца выпускаць кансолі, і на іх месца прыйдзе іншая кампанія. Магчыма. Як Але туды ну, прыйшла слухай, мне Microsoft. падаецца, з такімі гульцамі на ну, слухай, Asus, Lenovo. Asus, бля, Apple. А. Да, бля, чувак, яны ўжо Дядь, Apple Vision, ну как кому. Яны ўжо один раз спрабавалі прыйсці ў геймінг. Калі... Што яны спрабавалі, господи, яны зробяць зараз, атрымалася ці што? Яны зараз будзе тое ж самае, што і з Apple Vision: будзе прыгожая прэзентацыя, будзе дахерышча магчымасцяў, і якія яна можа табе даць, але ў выніку выйдзе кансоль за 1500 евро, якая, ну, тыпу, будзе як, не знаю, захуенным інтэрфейсам. Ну, як будзе Switch Lite, на яе нічога не будзе, і все таки: «Ну, бля, 1500, добра, давай». Ну, слухай, Switch Lite добра сядзіць у сваёй, па-першай, коштавай катэгорыі, па-другое, з ёй ўсё нормально. Ну, дядька, я табе кажу аб тым, что, ну, на будучыні, калі гэта будзе ў 30-м годзе умоўна, на той момант, мне падаецца, жалезе Switch Lite, усе такія: «Навошта?» Але, слухай, ну, мне здаецца, але 30-м годзе, калі гэтая кансоль не будзе цябе абараняць ад радыацыі на вуліцы, она нахуй не будзе патрэбна нікому. Калі яна не будзе будаваць гэта вакол сябе бункер. Портатыўны. Так вось, ну, раз мы ўжо пра партатыўнасць і ўсё гэта, Nintendo прэзентавала Switch 2. Вось, гэты мем. Да, яна правядзе закрытую прэзентацыю ў красавіку пазлівых. Вось туды пазвалі шмат каго, акрамя Джефа Кілі, таму что, ну, мы ведаем, что Nintendo нахуй не трэба рэклама Тэнсэнда на іх прэзентацыях. То так, бля, мне так падабаецца тое, што на апошнім The Game Awards у яго было тры рэкламы розных відэагульняў, але яны усе аднолькава выглядаюць. Так. Бля, Джеф Кілі, дзякуй. Что вядома па Switch 2? Вядома тое, что ўсё, што злівалі, было праўдай: магнітныя джойконы, ніякіх тэхнічных спецыфікацый няма. Па злівах мы ведаем, што ў док-станцыя будзе уметь працаваць без Switch 2, то бок яна можа будзе уметь запускаць розныя Ютубы, Нетфліксы, то бок для спажывання контента, а не для гулень. Вось яна будзе болей, і Nintendo не прыгнула на тыя ж самыя граблі, як яны гэта зрабілі з Wii U пасля Wii, то бок гэта дакладна Switch 2. Усім зразумела, што гэта іншая кансоль, якая продолжае першую Switch. Яны вельмі моцна не змянілі дызайн, яны яго просто дапілілі. Вось яны пайшлі па шляху, што на халеру перарабліваць тое, што і так зроблена нармальна. Вось усе пішуць про тое, что вах, джойконы крэпяцца неяк по-дэбільнаму, там ёсць вось гэты раз'ём нібыта, у які ён замыкаецца, што ён можа атламацца. Хочу нагадаць, что тое ж самае усе пісалі про першы Switch, то про тое, что джойконы будуць атламавацца, яны не у некаторых атламываліся, і нічога дзіўнага, нармальна, ўсё будзе працаваць, прададуць нармальна. Зараз па тых злівах, што ёсць, Nintendo рыхтуецца да таго, каб прадаць у першыя месяцы до 15-25 мільёнаў кансоляў. Ну, яны на першы год плануюць тыраж у 20 мільёнаў кансолей. Ну так, там просто разбежка ёсць простое, каб пакрыць гэта ўсё. Хутчэй за ўсё, гэтая кансоль будзе каштаваць 10 ад 360 до 460 еўра у Дзе? Еўропе. Что? У Еўропе? Так. То бок ты хочаш сказаць, што у Японіі яна будзе каштаваць на 100 еўра танней? Ну, хутчэй за ўсё, як і... Слухай, я Бля, кажу мне тое, нешта падаецца, што там будзе 450 якіх. Я кажу, что тое, что пішуць на неагафах і рэсатэрах, то бок гэта ўсё трэба дзяліць, блядь, на 300 тысяч, таму что незразумела, якая будзе коштавая палітыка ў самой Nintendo. Таму что мы зараз бачым, что там ты же самы Switch можна реально танна набыць, нават новы, тыпу, не сказаць, что, ну вось давай вось зараз зайдзем, ну, Game Room, самы, мне здаецца, самая папулярная крама у Вільні, якая прадае ўсё, што связано з гульнямі. Зараз самая папулярная крама з вельмі, вельмі лагучым сайтам. Nintendo Switch OLED Mario Kart Edition з гульнёй і у эксклюзіўнай раскрасцы зараз каштуе 355 еўра. 220 еўра каштуе Switch Lite. Вось 260 каштуе Switch Lite Hyrule Edition у гэтым афарбоўцы ў стылі Зельда. То бок гэта не аграменныя грошы, ну, калі вы там не студэнт. І тыпу у вас ёсць заробак, хутчэй за ўсё, нават калі вы зарабляеце не так шмат, дазволіць сабе Бля, добра, на Новы дядька, год. Не, слухай, у Европе так. Да, не, ну это я кажу, что тыпу дазволіць сабе на Новы год, знаходзячыся, яшчэ раз пазначу, у Еўропе, атрымліваючы больш-менш еўрапейскі заробак, нават калі вы працуеце на заводзе, вы можете себе дазволіць Switch. Шо, ну, бля, я хуен зарабляю на заводзе. Ну ты так, да цябе пытанняў няма, ты просто шмат год уже ў гэтым, і ты тыпу вельмі каштоўны працоўнік, які ўсё ведае дасканала. Я кажу пра звычайнага працоўніка, які там, ведаеш, першыя месяцы працуе, і ён сабе за два заробка можа дазволіць набыць сабе Nintendo Switch. Вось. Таму незразумела, якую палітыку яны абяруць, таму што Nintendo заўжды прадае кансолі, яны спачатку каштуюць full прайс, а потым яны даволі моцна зніжаюць Я кошт, таму ставлю што на 450 евро. New Nintendo 3DS ці не, New Nintendo 2DS XL у якісьці момант у крамах каштаваў 99 евро. Вось, і тыпу і я набываў свой New Nintendo 2DS XL, я набываў у GameStopе у Італіі за 99 евро, і яшчэ наверх у мяне была зніжка, я мог сабе выбраць два картрыджа бесплатно просто. Ну, Switch Lite, да, 220 евро можно взять. Калі вось я не, мне падаецца, что якому-небудзь, калі у вас ёсць дзеці, ну, тыпу, гэта must have. Ну так, і тыпу не абавязкова, слухай, набываем Switch Lite, 40 еўра каштуе чып з усталёўкай. Осуждаю. Ну не, я ў цэлым кажу, Але так, тыпу калі вы набываеце гэта для свайго дзіцяці, Так, там будзе шмат гульняў, так што лепш ужо так. Так, яму трэба спрабаваць вельмі шмат усяго, і хутчэй за ўсё ён гэта ўсё дапраходзіць не будзе, ён вы яму будзе просто А набываць гульні пампаваць по усё. 50 евро, так, каб то вар'яцтва. Вось. Таму я ў Switch 2 веру на 100%. Ці буду браць на старце? Я як чалавек, які, ну, я не магу сабе назваць, ну, сапраўдным аматарам Nintendo. Мне ёсць просто некалькі тайтлаў, якія выходзяць на гэтай пляцоўцы, і мне яны вельмі моцна падабаюцца. Мы дакладна ведаем, што распрацоўваецца рэмайстар, хутчэй за ўсё ён ужо гатовы ляжыць, ведаючы Nintendo. Магчыма, хутчэй яны выйдзе разам Breath of the Wild, да, быў рэмайстар, які будзе працаваць у 4К у стацыянарным рэжыме. Вось, у якім там усё дакруціць, у яго включаць два DLC адразу. Вось, а калі вы праходзілі Breath of the Wild і не праходзілі DLC, DLC — гэта плюс яшчэ одна Breath of the Wild па часе. Асабліва там ёсць гэта і испытание героя. Вось, і там тыпу там тры данжана по 15 узроўняў кожны, і які, ну, тыпу по узроўню складанасці, ну, блядь, Dark Souls. Вось, вельмі моцна раюць. Што ці буду браць на старце? Хер ведае, гледзячы на тое, якая лінейка. Я засумаваць по Breath of the Wild не паспеў, таму што перад выйсцем Tears of the Kingdom я яго перапрайшоў, потым я прайшоў Tears of the Kingdom, і мне здаецца, мне пакуль Зельды хопіць у жыцці. Вось, і, ну, тыпу лут у маім сне нашмат больш каштоўны. Нібыта, чым гэта, калі не зразумелі панчлайн, участку на Patreon, калі ласачка. Вось, паглядзім, што анансуюць. Анансавалі там, у трэйлеры быў паказаны Mario Kart 9, Mario Kart 9, і я не з'яўляюся аматарам Mario Карта, таму ён вельмі прышпільны, і у яго рэальна сапраўды цікава гуляць, гэта пиздец як весела, асабліва разам з сябрамі. Вось, але лепей, калі у вас, вы вырашылі паспрабаваць Mario Kart, чувакі, не заходзьце адразу в онлайн, тыпу вы там ніколі нават на сёмае месца не ўвайдзеце, не тое каб на першае. Я хочу, карацей, я тут нешта лажу, у мяне, карацей, такая рэч ёсць: я час ад часу залажу у геймрум і гляжу розныя аксесуары для Nintendo Switch, бо там з'яўляюцца тыпу реально прышпільныя штуки. Так, я знайшоў трымальнік для карт, ну, для картрыджаў у форме тостера. Кайф. Бля, я тебе зараз скину, гэта смешна. Карацей, ну, слухай, я для сябе не бачу сэнсу браць, бо тыпу я не тое што нават першым свічом актыўна карыстуюся, бо Ёсць гульні, якія б я хацеў пагуляць, але зноў такі няма часу, няма жадання гэта ўсё набываць, а прашываць Сыч неяк не хочацца. Вось, але Я, у мяне дарэчы, хутчэй за ўсё праш'ю Switch. А, у мяне для цябе пытанне: А як табе гэта? Бля, слухай, трымальнік у выглядзе тостера — гэта раз'ёб. Я не Але ведаю, толькі на два картрыджы. Я не ведаю, як гэта зараз. Короче, гэта сапраўдны тостер. Охуенно. Але маленькі. Але маленькі, на два Ты ж картрыджы прэзентацыю ўсяго. экрана можаш включыць. Карацей, мы заўсёды казалі, што Сыч — гэта вельмі добрая партатыўная кансоль. Як табе партатыўнасць другога Сыча? Ну, мы ж не ведаем, якая яго партатыўнасць. Ну, да, ён 7,9 цэлю. Так, У яго ён будзе болей. экран. Але слухай, у мяне шмат знаёмых набылі сабе сцімдэкі, і нармальна яны з імі ганяюць. 7 цэлю. Что? У Steam Deck 7 цэлю экран. А у Nintendo 7,9, да? 7,9. Ну, не ведаю. Слухай, Але трэба яго спачатку патрымаць такі руках. тлусты. Так, яго трэба спачатку патрымаць у руках, таму што Steam Deck, у яго праблема не ў тым, што ён вялікі, а ў Ён тым, што ён цяжкі. Вось, і тыпу, калі Switch 2 не будзе настолькі цяжкім, як Steam Deck. Вось Steam Deck, ты ляжыш з ім у ложаке, ты гуляеш гадзіну, і у цябе сапраўды І адначасова заебываюцца піцу пампуш, бля. рукі. Ну так, жым лёжа со Steam Deckом. Вось. Жым Steam Deck лёжа. Таму трэба просто паглядзець, і я таму і кажу, што хутчэй за ўсё на старце я яго браць не буду, але можна паглядзець на яго праз паўгады там. Пойдам у топа-цэнтр, будзем шчупаць яго. Так, і хутчэй за ўсё сярод знаёмых усё роўна нехта да набудзе сабе Switch 2, і можна будзе паглядзець увогуле, що ён там, як цябе адчувае. Що ён там, як справы. Так, ну і слухайте, ведаючы, як Nintendo робіць кансолі, яны выпусцяць Switch 2 і ў той же дзень яе праш'юць там, все нормально будзе. Таму что у Nintendo самая такі слабы момант — гэта зваротная сумяшчальнасць, праз якую вось кожны раз кожную кансоль Nintendo прашываюць, і Ну, зараз же Switch 2 яны сказалі, што цалкам сумяшчальнасць са Switchом першым. Так, яны ж сказалі, што дарэчы, да гэтага былі чуткі аб тым, што яны распрацоўваюць нейкую новую мадэль уваходу для гэтых, для картрыджы. Вось, тыпу, там не будуць падыходзіць старыя картрыджы з першага Сыча. Будуць. Вось, так все дрэнна, але яны показалі на прэзентацыі, яны сказалі, што вось ёсць сумяшчальнасць не толькі тыпу онлайн, ну, тыпу, не толькі з крамы, але ты можаш, тыпу, набыць картрыдж, і таксама сумяшчальнасць першага Сыча. Ну, калі у тебя ёсць картрыджы з першага Сыча, яны цалкам сумяшчальныя з другім Сычом. Тое ж самае, што было з геймбоямі. Потым картрыджы з геймбоя спакойна ўстаўляліся ў GameCube. Геймбой. Так что я не веру ў тое, что там нешта. Кароч, гэта Nintendo, яны ведаюць, як рабіць маркетынг і як трымаць сваіх аматараў, тыпу, так, каб яны просто не отваливались і не уходили на іншыя пляцоўкі. Таму з імі ўсё нормально. Раней яны трымалі путан, а зараз нас. Факты. Вось, хто яшчэ не губляе аматараў, дарэчы, Pebble Watch вяртаецца. Гэта Што гэта? навіна, якую я закінуў спецыйна, таму што вось я з'яўляўся аматарам Pebble. У мяне былі першыя Pebble, у мяне былі Pebble Steel Edition. Вось, вельмі Паблей моцна. Эскабара. Что? Пабло Эскабар. Заснавальнік Pebble Эрык Міджыкоўскі прапанаваў Google адкрыць зыходны код Pebble OS, яны згадзіліся. Вось, і цяпер ён плануе выкарыстоўваць Pebble OS у межах свайго новага праекта. Ён на дадзены момант называется RePebble, але ён зменіць назву, таму што гандлёвая марка Pebble OS, яна належыць Google. Вось, і гэта вельмі, вельмі клёвая навіна, таму што я табе магу сказаць па сваіх унутраных адчуваннях: Pebble — гэта найлепшыя смарт-гадзіннікі, якія ўвогуле існавалі. Што Тыпу, гэта? Чым яны гэта адрозніваюцца ад звычайных? Па-першае, показаў гэта свае Xiaomi, яны але- былі чорна-белыя, яны выкарыстоўвалі e-ink дысплеі, і яны сапраўды шмат трымалі. Вось, па-другое, яны рабілі тое, што ад іх трэба. Яны Сапраўды першае- шмат — гэта колькі? Што? Сапраўды шмат — гэта колькі? Ну, калі яны новыя, 2 тыдні. Ну, Xiaomi Mi Band. Ну так. Слухай, гэта вельмі, вось зараз было б вельмі цікава паглядзець. Просто галоўнае адрозненне ў тым, што на Pebble карыстачы звычайныя просто маглі создаваць свае аплікацыі, свае watchfaceы, вось, дызайны экранаў і гэтак далее, і гэтак далей. Кожны чалавек мог стварыць любую аплікацыю і запампаваць сабе на Pebble і мог адправіць у краму Пэбла, і ўсё, тыпу, і яны былі там, большасць з іх была бясплатнай. То бок галоўнае, што адрозніваецца Pebble ад Huawei Mi Band, гэта тое, што ты можаш стварыць аплікацыю і засунуць у свае гадзіннікі. Навошта? Слухай, ну гэта прывяло да, ну, тыпу, ад Вось якая табе аплікацыя патрэбна на гадзінніках, якой ты не можаш карыстацца на тэлефоне, і табе вось Ну, ёй калі зручна так лічыць, карыстацца так, на так. гадзіннікі? Слухай, ну трэба разумець кантэкст Pebble. Яны з'явіліся даволі шмат год таму, яны з'явіліся ў 2016, мне здаецца, годзе ці ў 17, і на момант 2017 года там існавалі Apple Watch, які каштавалі дохуя і былі такія, гэта больш былі дызайнерскія гадзіннікі, і існавалі там умоўна Pebble, і пачалі з'яўляцца вось Huawei То бок Mi гэта Band. умоўна Series S у свеце кансолі. Так. То бок сэнсу няма ніякага. Ну, магчыма, слухай, Хутчэй за ўсё, мне падаецца, зараз яны будуць каштаваць значна шмат, чым Mi Band. У іх прышпільны дызайн быў, які мне заўжды нагадваюць чамусьці Nokia Lumia. Вось вбей просто Pebble Watch і паглядзі. Ну, тыпу, Ну, яны квадратныя. Рабі зніжку на тое, што яны вось у 2016-17 годзе яны былі пиздец якія стылёвыя, просто вау. Вось таму магчыма. Ну, дзядзька, яны выглядаюць як браслеты, які будзе сігналіць, калі ты з дому выйдзеш. Слухай, так нешта ёсць. Кароч, не, я ўсё роўна ў гэта веру. У свой момант гэта быў незвычайны карыстальніцкі вопыт. Магчыма, яны нешта прыдумаюць такога, што б магло даволі моцна адрозніваць Колькі яны гэтыя каштавалі на гадзіннікі. той момант? Слухай, а вось давай паглядзім. Я просто, яны збіралі грошы на Кікстартере. Пачатковы кошт был 99 баксаў. Хуя сабе, гэта тыпу танна. Чувак, ну Ну, на той адрозненне. момант, калі у тебе Першыя Apple Watch каштавалі Apple Watch за 500. 450 еўра. Ну, умоўна, ну так. А гэта каштавалі 99 і Ну, а які ад іх сэнс зараз? Ну, зараз-то вядома, я кажу, яны знайдуць сваю аўдыторыю толькі тады, калі яны прапануюць нешта іншае. Не, яны знайдуць сваю аўдыторыю толькі ў тым выпадку, калі людзі, якія любяць Pebble, набудуць іх. Так Вось і ўся так гэтая аўдыторыя. Таксама Ці калі магчыма. яны не знізяць кошт ніжэй за колькі? 60. Меней за 30 еўра. Не, ну не 30, 60. Ну вось, дзядзька, а Mi Band апошні каштуе 27 еўра. Тыпу, А у тебе ж ты ж зараз у мяне карыстаешся. апошні Mi Band, так. А он тебе на руцэ зараз? А, не. А пакажы, які ўвогуле яго дызайн зараз. Тое ж самае, таблетка. А якой тут? Mi Band апошні 9, мне падаецца. 9 Pro? Так. Ну, Mi Band 9 Pro каштуе 89,99 еўра. Чакай, звычайна. А, звычайна, звычайна. Звычайна. Бо я яго набываў у Топацентрасе, я табе зараз скажу нават. Да, Я могу всё, просто бачу. ордер паглядзець. А, не, я всё, я бачу просто. 49 еўра, так, але я набываў яго яшчэ на зніжкі. Окей. Ну і плюс, дзядзька, бярэш, заходзіш на Алиэкспрэс і адразу з Китаю замаўляеш яго за тыпу там двадцатку, мне падаецца, бо у мяне сябра, ён карыстаўся, ну, мне падаецца, ён з першага Mi Bandу ці з другога і дакладна да седьмога ці восьмога Mi Bandу. Ось у яго на дадзены момант ці седьмы, ці восьмы, і ён кожны раз замаўляў яго з Алиэкспрэсу, бо гэта было значна танней, чым набываць яго ў краме, тыпу, у Беларусі. Ось. Ну так, дарэчы, вось мне ляжаць мои Apple Watch, яны разладаваны ўжо тыдні 3. Бля, у меня раней былі Я просто заебаўся іх заладоўваць, честно кажучы, яны Дзядзька, працуюць 2 дні. Я Вось калі я набыў сабе Mi Band, гэта калі было, месяц таму, мне падаецца, я один раз их зладоў за ўвесь гэты час, і яны ўвесь час працуюць, ну, тыпу, яны ўвесь час са мной. Цалкам на халеру не патрэбная у плане зручна глядзець паведамленні, там працуе. Не. Гэта. Хуйня под коня. Ну, то слухай, у тебя просто праца не сувязаная з тым, что ты не павінен праебваць паведамленні. У мяне праца павязана з тым, што у мяне ўвогуле на руках не павінна нічога быць. Вось, я іх набыў выключна дзеля залу, і ўсё. Тыпу, просто ведаеш, бля, ну, калі хто ходзіць у зал, павінны мяне зразумець: калі чалавек прыходзіць у зал, садіцца на трэнажор, робіць свой падыход, потым бярэ телефон і просто, блядь, 10 хвілін сядзіць і утыкаю телефон. Вось я, каб гэтага пазбегнуць, я набыў сабе часы і просто там перыядычна паглядаю, колькі часу паміж падходамі у мяне праходзіць. Вось выключна дзеля гэтага. Я, Што дарэчы, яшчэ? для гэтага, калі таксама хадзіў у залю, і у мяне быў гэты Huawei Smart Band, так лічыўся, і у ім была вельмі прышпільная штука: ты мог просто наладаваць перапынак паміж падходамі, і ён тыпу, ты рабіў перапынак, ты просто б'еш пальцам по экрану, і ён пачынае, тыпу, адлічваць таймер, і калі у тебе пачынаецца новы падход, ён просто у цябе вібруе, табе нават не трэба глядзець на У сэнсе, экран. ён вібруе? А як Ну. ён распазнае, што ты пачынаеш новы падход? Не, ён табе сігналіць, што табе трэба пачаць новы падход, тыпу. Ой, не, Скончыўся гэта хуйня з-пад коня, дядька, не. Да? Ну, хер ведае. Бо, ну, тыпу, паміж падходамі ты павінен сам адчуваць, як ты сябе адчуваеш. Ну, тыпу, няма такой, разумееш, я паміж падходамі магу адпачываць 2 хвіліны, а магу 5. А, Тыпу, гэта выключна залежна ад твайго стану. Вось ці гэта як ёсць людзі, якія, ведаеш, дзеляць трэніроўкі на цяжкія тыдні і лёгкія тыдні. Ну, гэта таксама хуйня з-пад коня, таму что я вось умоўна прыходжу з працы, на якой я 12 гадзін стаяў на нагах, я прыходжу ў зал, і ну, я ніякі, а у мяне умоўна цяжкі тыдзень. Ну і як мне гэта рабіць? Что мне, не, як адчуваеш, такі рабіць. Карацей, не аб гэтым. Ну, мне падаецца, як для аматараў паблі, чаму не? Магчыма, хтосьці і набудзе. Гэта ж, бля, усе гэтыя рэчы з таго часу, што вось мы гэта ўсё возраджаем, гэта зроблена выключна дзеля фанатаў, бо новую аўдыторыю, мне падаецца, знайсці ў гэтай галіне вельмі цяжка. Вось. Да, вельмі цяжка ўвогуле растлумачыць людзям, навошта ім смарт-гадзіннікі. Ну так. Тое ж самае, як там, не ведаю, акуляры дадатковай рэальнасці, тут таксама для аматараў. Ну, дадатковай, так. Не, ну слухай, а гледзячы якія, бо, напрыклад, та ж Мета на сваёй імпрэзе. Так, я вось гэтых я чакаю, таму что я просто на гэта гляжу так, что яны ж выпусцілі зараз Oculus 3 з дадатковай рэальнасцю, і там распрацоўшчыкі Трес. зараз, ну, у натуральную эксперыментуюць з тым, як гэта працуе. Вось і я гэта бачу так, что яны там умоўна пакажуць акуляры за 300 баксаў, ну, хутчэй за ўсё за 500. Вось і магчыма, там ужо будуць аплікацыі, якія ўжо адаптаваны под гэта. Ну, слухай, не, яны ж на імпрэзе, яны сказалі аб тым, што гэтыя акуляры мы пакуль раздадзім у тэставым фармаце. Вось мы бліжэйшыя некалькі год іх хутчэй за ўсё не выпусцім, бо мы хочам зменшыць іх кошт. Вось, але на дадзены момант тое, што зараз ёсць, яно выглядае неблага. Яны не выглядаюць як гэта, ведаеш, ёсць жа таксама, я не памятаю дакладна у каго, Гомзік можа памятаць зноў, Гомзік у нашым Ніводнага падкасту без узгадвання Гомзіка. Вось ёсць жа акуляры AR, і якія выглядаюць як звычайныя рэйбены, умоўна, але у іх вось X-Real? Я не памятаю дакладна, X, блядь, іх паліць душка, яна тлустая. Вось і, тыпу, і ты такі: Ну, Неяк акуляры ад Ад Меты яны больш просто рэалістычныя. самі па сабе такія даволі Ну так. тоўстыя. Я спадзяюся, што яны іх таксама крышачку зменшаць. Так, вось. Таму што зараз у кітайцаў, якія распрацоўваюць гэтыя акуляры, у іх Зноў тренд такі, кітайцы. што яны вешаюць, тыпу, дадатковы блок. Тыпу, гэта як телефон, толькі без экрана. У Меты таксама ёсць такая херня. Ну, але у іх гэты блок, ён у цябе ляжыць умоўна ў кішэні, і ён працуе тыпу по Wi-Fi. Ну, можа. У цябе умоўна сам камп'ютар у кішэні, а манітор вось у акуляр. Вось так. Ну, тыпу, гэта, не, там у Apple Vision гэта пауэрбанк вісеў. Слухай, тут, канешне, вельмі шмат пытанняў да юзабіліці і навошта яно мне ўвогуле трэба, але вось калі гэта, ведаеш, у ім там умоўна ёсць там нейкі чат GPT асістэнт вось, які табе дапамагае з відэамодам і які там за цябе робіць нейкія заметкі, які дапамагае табе нешта знайсці ў краме і гэтак далее, і гэтак далей. Вось я б сабе такія акуляры набыў з задавальненнем. Так, гэта прышпільна, згодна. Так, тут Ілон Маск разаслаў пісьмо працоўнікам кампаніі X, вядомай раней як Twitter, аб тым, што, ну, тыпу тыпу Іксом не называю. Ну, таксама, короче, у Твиттера сітуацыя пізда. Вось тут такая сітуацыя: банкі выдалі Маску 13 мільярдаў на куплю Твиттера. А я все зліў д'ябла і пасок зал. Ноутбоксы. Вось яны зараз прадаюць частку гэтых запазычанасцяў, вось, і яны іх зараз прадаюць коштам меней, чым гэта запазычанасць ёсць, то бок яны прадаюць по 90 центаў за кожны даляр. Вось, і, як зразумела, не вельмі паспяхова. Твиттер ніколі ў жыцці не быў вельмі прыбытковай кампаніяй. У яго былі часы, калі ён быў цалкам цярпеў страты, і былі часы, калі ён больш-менш працаваў у нуль, то бок Ну, гэта як з Reddit, ён же такі вось колькі, паўгады таму, мне падаецца, у нуль выйшаў. Так, і то толькі праз тое, што ён пачаў прадаваць данные для навучання нейрасетак, і Твиттер бы хутчэй за ўсё так і манетызаваўся, таму што гэта аграменная база данных таго, як размаўляюць людзі, і так, і тыпу як зрабіць фашысцкі штучны інтэлект: скарміць яму базу данных твітаў. Калі хто прапусціў, Маск зігануў. Так. Вось, ну, что сказаць, шкада гэтага дабрака. Не. Вось я не так давно заходзіў у Трэдс паглядзець, что там увогуле адбываецца. А ён жывы? Ён жывы, чувак, і жывы, можа, нават болей, чым і Твиттер. Таму что толькі там зусім іншая аўдыторыя. Там аўдыторыя людзей, якія пішуць звычайна каментары ў Інстаграме. А, ну ось як мы і размаўлялі, гэта так, тыпу, дзеці. І там як бы, калі паглядзець на вялікія камерчаскія акі, гэта аккаунты, якія хутчэй спрабуюць высадзіць людзей на рэакцыю по тыпу задаць ім нейкае пытанне, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Вось, прычым працуе ён даволі хутка, у нармальны інтэрфейс, не як у Фейсбука, таму можа быць і так. Мастадон сабе это там усе казалі, што ўсе людзі збягуць на сервакі Мастадона і будуць жыць там таксама. Гэтага не адбылося, але Мастадон таксама сябе адчувае не вельмі кепска. Тыпу, там засталася свая аўдыторыя, шмат хто адтуль сышоў, у тым ліку і ты, і я. Потому что я не ведаю, ты калі апошні раз заходзіў? Не. Вось, і я таксама. Мне няма часу на гэта. Так, ну, да, я, мне честно Твиттера кажучы, вось так хапае. Я ў Твиттер не так часто заходжу і не так часто нешта пошчу туды, таму не неяк это просто Я не асоба апошні цікава. некалькі дзён вельмі часто заходжу, каб нагадаць, што зеркало гаўнаеда. Малайчына. Вось, прычым на фоне гэтага ўсяго Тэсла ж таксама здавала сваю справаздачу, і яна таксама рапартуе аб падзенні прыбытку, прычым там усё у параўнанні з Твиттером, як мне здаецца, яшчэ больш крынжова, таму што чыстая прыбытковасць Тэслы, яна абрынулася на 70% вось у апошнім квартале. Па выніках 24 кампанія зарабіла амаль 100 мільярдаў, але чысты прыбытак у самой кампаніі, ён знізіўся яшчэ на 6%. Вось, Тэсла абяцае пры гэтым запусціць нейкія бюджэтныя мадэлі сваіх аўтамабіляў, але тут трэба разумець, што Тэсла у Еўропе — гэта 50 тысяч еўра старт. Вось. А кітайцы які-небудзь у Еўропе — гэта 20 тысяч. Так, вось, пры гэтым. Трамп прыйшоў да ўлады ў Амерыцы, Маск ему дапамог прыйсці да ўлады, ён там тыпу і Зігануў. ахвяраваў грошай, і твиттером ён яму таксама ахвяраваў. Вось, але пры гэтым Трамп атабраў усе субсідыі, якія выдзяляліся на электрамабілі. Вось, у Кітаі BYD цалкам задушыла Тэслу. Вось, яна нават зараз у топ-5 кампаній, якія прадаюць электракары, не ўваходзіць. Вось, у Еўропе попыт на Тэслу таксама не вельмі высокі. Самы высокі попыт на Тэслу быў у Еўропе у Германіі, таму што ў Германіі былі субсідіі, там працавала там такія моцныя былі субсідіі. Ну, там працавала сістэма, што, па-першае, калі ты набываеш сабе любы электракар, ты з яго вяртаеш аўтаматычна 4000 еўра назад, і плюс наверх яшчэ у цябе ёсць знічка, і яны прадастаўлялі растэрміноўку на пакупку на 5 год под 1,6%, то бок, ну, просто звычайна гэта было нормально, то бок на 5 год 50 тысяч еўра больш-менш нормально, тыпу 10 тысяч еўра ў месяц, гэта прыблізна крыху меней за 800 еўра ты плаціў на месяц пры растэрміноўкі на 5 лет. Вось. Дзесьці агаварыўся, але, здаецца, думка больш-менш празрыстая. На 5 год. Вось, але пры гэтым усім продажы ў Германіі за 24 яны зваліліся на 40%, таму што немцы зноў вяртаюцца да ДВСаў, рухавікі звычайныя. Вось, яны больш за ўсё по 24 яны набывалі на першым месцы BMW, на другім Шкода, а на трэцім месцы Volvo. І пры гэтым у ўсіх гэтых кампаній вельмі не вельмі справы. Ну, так, умоўна, так, у вось. той же BMW. Больш за ўсё увага весела цалкам. Больш за ўсё весела амерыканскай кампаніі Tesla у Даніі, таму што кожная чацвёртая Model 3 не праходзіць тэхагляд. Вось, і по агульнаму рэйтынгу продажай яна апынулася горшай за Дача Логан, калі ты памятаеш. Калі вы не разумееце, што такое Дача Логан, гэта той же самы Рено Логан. Вось. Ну, что сказаць, шлях Маска гэта выхадзіць на рынок больш танных мадэляў. Вось, але на больш светлых. Але не сказаць, что тыя мадэлі Тэсла, якія зараз існуюць, яны вельмі моцна нашпігаваныя чым-небудзь. Тыпу зараз Model 3 у звычайнай камплектацыі гэта Model 3 по факту пустая, тыпу, таму что ты набываеш, і у цябе няма ніхера спачатку. Потому что вось тыя людзі, якія вось у мяне сярод знаёмых ёсць два чалавека, якія ездзяць: один ездзіць на Model Y, другі ездзіць на Model 3. Вось, і абодва, мне здаецца, вязлі іх з Германіі ў Літву, і пры гэтым, тыпу, гэта людзі, якія, ну, за Model 3 чувак аддаў 54 тысячи еўра у мінімальнай камплектацыі. А не, у яго быў фаркоп. Бля, Model 3 так ебана выглядае. Ну не, слухай, гэта ўжо тыпу мы пра прысмакі пачынаем тут размаўляць, дызайны ты. Не, ну я цалкам кажу, бо я просто хацеў згадаць, ці гэта тая, якая выглядае як іншапрышэленец. Ну так, Ой, так. Быццам бы дутая галава нейкая. Ну, з кібертракам таксама ніякага цуду не здарылася. Цікава, чаму. Нічога там такога не адбылося вельмі клёвага, таму, ну, што сказаць, ну, здаецца, у Тэслы можа хутка змяніцца вельмі моцна палітыка кампаніі і палітыка маркетынгу. Яны такі, мы робім ДВС. Не, хутчэй за ўсё, чувак, яны пачнуць прадаваць, як мне здаецца, гэта просто ведаючы, як зараз працуе рынок, яны могуць пачаць прадаваць машыны просто крыху меней за тое, што яны каштуюць, падняць кошты на абслугоўванне аўтамабіляў афіцыйна і плюс наверх прадаваць пакеты падпісак, як яны гэта зараз робяць, на пакеты гэтага аўтапілотаў, вось, і так далее. Ну, тут будзе гэты падагрэў сядзенняў за грошы. Вось. Паваротнікі не за казаў, грошы і гэтак далее, і гэтак далей. Я не казаў, што гэта, ну, тыпу, гэта рана ці позна з'явіцца, бо чым больш будзе з'яўляцца электракараў, тым менш будзе грошыкаў паступаць кампаніям, таму што камплектуючыя не будуць закупаць. Вось, Ну, і таму вось менавіта і з'явяцца ўсе гэтыя варыянты падпісак, падагрэвы руля у месяц. Так, ну і з'явяцца людзі, якія просто шыюць гэтыя аўтамабілі. Кароч, думка даволі, як па мне, празрыстая: калі набыць сабе кітайца, то такога ж сама, ну, не такога ж там, тыпу так. З кітайцам электракар. Таксама можна, ведаеш, вельмі лёгка праебацца. Я ведаю, але тыпу уваход у кітайскі электракар ад 20 тысяч еўра. Ну і кітайскі электракары ў апошні час зроблены як кітайскі телефоны, ведаеш, кожны год новы, і ўсё крыху лепей, лепей, лепей. Ну так, яны просто масавасцю могуць узяць, і ўсё таму. Ну, таких шмат, блин, конечно. Тут іншае пытанне, што, магчыма, кітайскія машыны просто не будуць вельмі моцна пускаць на еўрапейскі рынок. Таму што тыпу Зроблена ў Кітаі. Так. Ну, ты пачакай, зараз яшчэ і там Трамп что-нибудь падпіша чарговае. Ну, вось. Магчыма. Ну, тыпу, абавяжа набываць Тэслы ўсіх амерыканцаў ці нешта накшталт таго. Калі хочаш амерыканскі пашпарт, набывай Тэслу. Я не ведаю, он можа прымусіць змест машыну на ДВС для усіх гэтых государственных структур, ён можа іх прымусіць набываць Тэслу. электракары. Ці жылі. Зусім не Ой, кітайскія недзе мы машыны. гэта бачылі. Так. Вось. Таму хер бы з той Тэслай. Пусть спачатку, У блядь, нас няма. Слухай, ну тыпу, ну нельга, блядь, зрабіць нармальную, зразумелую ручку, каб гэтую рэгуляваць кандзей, а не гэта рабіць на экране. Вось ты едзеш по трасе, і ты хочаш сабе, не ведаю, кандзей врубіць паболей. Табе трэба клікнуць, клакнуць на іншую Клікнуць, клакнуць, Клікнуць, клакнуць, да. пёрнуць, крякнуць, блядь. Ну, так. Ты, тыпу, ты хочаш пераключыцца ў іншую вкладку, чтобы гэта паправіць, ты тыкаеш не туды, потым нанова тыкаеш, потым пальцам павялічваеш гэта. Короче, такое, блядь, юзабіліці, як па мне, ну, хуйня из-под коня. Ну вось раней, блядь, былі вось гэтыя тумблеры, блядь. Ну слухай, я б не вельмі моцна пакутаваў, калі на руле пераключаліся трэкі. Я не вельмі моцна пакутаваў, калі былі кнопачкі і гэтак далей, і гэтак далей. Таму У мяне хер ва ведае. ўсіх тачках у майго бацькі былі кнопачкі на руле, але ніколі яны не працавалі. Потому что калі ты набываеш гэтую машину, яна ўжо, хутчэй за ўсё, была ў карыстанні, яны ўжо да цябе прыязджае, і она ўжо не працуе, гэтая кнопка. Ну, хутчэй за ўсё, так. І ты нават не ведаеш, што палова з іх робіць. Так, Netflix і «Ведзьмар». Бля, дайце ім памерці. Што мертво, павінна быць мёртвым. Вось шоуранерка «Ведзьмара» Лорен Хісрык намякнула, што пяты сезон не стане фінальным, потому что гэта не азначае канец гісторыям у сусвеце «Ведзьмара». Мне вось цікава зараз, спойлеры да кніг і серыялу. Ну ён же, блядь, напрыканцы памірае. Ну, тыпу, куды, блядь? Так а пры чым тут ён? Ну, Да чаго тут же кажа, что, ну, гэта не азначае канец гісторыяў па свеце «Ведзьмара». Ну, тыпу, яна пайшла па шляху кіберпанку, ведаеш, гэта такі вялікі сусвет, дзе можна просто ўзяць рандомнага чувака і такі оп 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 але гэта, блядь, не так. Гэта не так працуе. Так, ну, я не ведаю, наступны будзе які-небудзь «Вядзьмар», але замест Геральта уже будзе лета. Вось і Ці зіма. Ўсё. Я ж про лето з гулеты. Короче, да, я не ведаю. Чацвёрты сезон выходзіць у 25, фінальны пяты у 26. 11 лютага, то бок праз 10 дзён ад нашага запісу, выйдзе «Вядзьмар: Сірэны глыбіні», гэта анімэ. Вось і Ну вось, короче, дарэчы, гэта можа быць цікава, бо апошняе анімэ па «Ведзьмару» было дастаткова цікавым і, ну, типа, Ну, оно было дастаткова сярэднім, тыпу, не сказаць, что оно было кепскім, на один раз пойдзе, тыпу, пасядзець под гарбату дома А, паглядзець. нешта ты зараз глядзіш на два разы. Ну, вядома. Вось. У мяне была ідэя такі пераглядзець, магчыма, першы сезон «Аркейну», але я потым такі: не, другога дастаткова. Ну так. Вось. Что у нас с тобой застаецца? Апошняя навіна — гэта вельмі неверагодная гісторыя пра, зараз працытую: «Вучні супраць інфіцыраваных выкладчыкаў і касмічнай ебаніны» вяртаецца. Вось перазапускаецца культавы фільм жахаў «Факультэт», які я ў сваім дзяцінстве. Паглядзеў 100-500 мільёнаў разоў. Сур'ёзна? Ну, я не ведаю чаму, ён у мяне быў на касеце, ён мне падабаўся, ён быў крыповы і гэтак далее, і гэтак далее. Мне падаецца, я яго Можа, таму, што мне ўжо ў дзяцінстве падабалася тое, што нехта нюхае наркотыкі. Вось, потому что, калі вы памятаеце «Факультэт», зараза якраз таки праз наркотык распространялася, якія яны нюхалі з нейкіх колбаў. Вось. Адзін раз, калі я яго глядзеў, гэта быў агляд на яго. Ну. Вось гэта, ведаеш, аглядчыкі трэш бодзі хоррор роад муві. Так, зараз яго, тыпу, глядзець, гэта сабе не шанаваць, таму што, ну, тыпу, ён як мінімум не цікавы, і зараз ён глядзіцца не як фільм жахаў, а як больш камедыя. Таму і хер яго ведае, навошта, хто ўвогуле хоча перазапуску гэтай, хацеў сказаць, франшыза, але б не сказаць, што гэта настолькі паспяховы фільм. Ён, канешне, культавы, але ён культавы праз, ведаеш, праз ВХС касеты, таму што ён вось тады распространяўся. Ну, гэта як было з гэтым, я не памятаю, як на пераклад, Evil Dead. Я не ведаю, што гэта. «Злавешчыя мертвецы». А, окей. Вось. Я іх таксама не не глядзеў. Падаецца, не глядзеў. Раю паглядзець, першы, мне падаецца, фільм вельмі добры. Ну, ці нават усе. Слухай, я ў гэтым бачу вось лёс «Хелрайзера», Каго? «Восставший из ада», з Пінхедам, памятаеш, чувак, у якога гэтыя тарчалі? Вось, гэта тое ж самае, яго там перазапускалі тысячу разоў і гэтак Ну, далее, і так, гэтак далее. Поспеху першых фільмаў всё роўно не будзе. Гэта як любы гэты вось маньячэла з таго часу, тыпу Джейсона, Джейсона, да. «Пятніцы» ці гэты Фредді. Калісьці, памятаеце, быў Фредді Крюгер. Як справы, дзяды? Да. Жах. Хер ведае. Ну, тыпу, паглядзім на глістоў на новы. Ну, не памятаеш «Факультэт»? Там, тыпу, калі яны выходзілі на свет. Не на свет, калі дождж ішоў, у іх вылазілі У іх тыпу, такія да. хуёвіны, да. Так. Хер ведае. Я бы увогуле не звярнуў бы увагі на гэта ўсё, калі б я гэта не глядзеў у дзяцінстве. Магчыма, яны якраз таки глядзяць вось на аўдыторыю такіх, як я, якія гэта глядзелі на ВХС касетах. Але тады чаму вы не перазапусціце, я не ведаю, «Газонакасільшчыка», напрыклад? Існаваў таксама Ці такі ж «Палена». фільм. Таксама крынж. Гэта, я не верю, это мой жах дзяцінства. Мяне оставили просто перед тэлевізором у навагоднюю ноч, сказали: «Ну, паглядзі что-нибудь». Я ж думал, ну, там які-нибудь навагодні трэшак будзе, тыпу камедый, а там показывали «Палена». Калі хто не ведае, не ведаеце далей, калі ласка. Вось неяк так, неяк так. Да. Дзякуй, що былі з намі. Вось, там лайк, шэр, патрыён, подписочки, заставляйце нам каментарыкі, але ўсё роўна дасюль ніхто не даслухае, як звычайна. Вось, на Spotify таксама можна заставляць каментарыкі ці што. Вось, мы іх таксама чытаем і час ад часу на іх адказваем. Ці шо? М? Ці што? Ну, ты некалькі раз. Всё, пока. Давай.